Калісьці разбітае ўжо немагчыма склеіць нанова. Але гэтая падзея, што стала адной з цэнтральных у нашай гісторыі, была менавіта такой спробай. Раз паўтысячагоддзя пасля расколу хрысціянства на праваслаўе і каталіцызм, у Вялікім княстве літоўскім зноў загаварылі пра магчымасць аб'яднаць іх у адну рэлігію. Але прадстаўнікі розных канфесій бачылі гэта зусім па-рознаму. Размовы і спрэчкі наконт магчымасці аб'яднання праваслаўнай і каталіцкай цэрквы ў Вялікім княстве літоўскім вяліся даўно. Геапалітычна наша дзяржава здаўна знаходзілася якраз на мяжы гэтых двух канфесій, і падзяленне грамадства паводле веравызнання не спрыяла яго кансалідацыі. Да таго ж, такая сітуацыя давала падставы маскоўскім царам умешвацца ў справы княства, прыкрываючыся нібыта клопатам аб ягоных праваслаўных насельніках. Разам з тым, у 1589 годзе была ўтвораная маскоўская патрыярхія, і духоўныя ўладыкі Маскоўі ўслед за свецкімі ўладарамі заявілі аб прэтэнзіях Масквы на ўсе населеныя праваслаўнымі землі, абвяшчаючы сябе спадкаемцамі захопленага туркамі Канстанцінополю. Разам з тым, праваслаўная царква ў Вялікім княстве перажывала глыбокі крызіс. Гэта адлюстроўвалася і ў нізкім узроўні адукаванасці святароў, якія, дарэчы, вельмі часта карысталіся польскай мовай і ў побыці, і ў кнігадрукаванні. Пра адукацыйны узровень праваслаўных і каталіцкіх святароў таго часу захавалася такая показка. Сустракаюцца поп і ксёнз, і ў размове ксёнз кажа, як вучыць нас Платон, на што поп адказвае, гэта які Платон, той, што каля кузні жыве. Разам з тым і каталіцкія, і праваслаўныя колы былі зацікаўленыя ў аб'яднанні, каб супрацьстаяць рэфармацыйнаму руху. Сам Канстанцін Астрожскі, што быў адным з найбагацейшых праваслаўных магнатаў ва ўсёй Рэчы Паспалітай, прызнаваў неабходнасць зменаў. І выйсце з крызісу бачыў у злучэнні цэркваў. Галоўнымі ж ініцыятарамі уніі з ліку праваслаўных іерархаў былі епіскапы Уладзімірскі і Берасцейскі, Іпатій Пацей, Дылуцкі, Кірыла, Тарлецкі. Менавіта яны ў 1595 годзе выправіліся да папы Клімента VIII, каб перадаць дакумент, што ўвайшоў у гісторыю як 33 артыкул. Гэта былі ўмовы праваслаўнай часткі княства на саюз з Рымам. Але саюз роўны з захаваннем ранейшых дагматаў, абрадаў ды літургіі. У сваю чаргу праваслаўнай царквой прымалася вяршынства папы Рымскага, а таксама прызнаваўся новы грыгарыянскі календар. Сустрэча праваслаўных епіскапаў і папы адбылася ў вечным горадзе 23 снежня. Галоўны каталіцкі святар прыняў усе ўмовы і падпісаў адпаведную булу. Іпатій Пацей да Кірыла Тарлецкі паспяшаліся назад на радзіму, а на радзіме ў той час закіпалі сапраўдныя жарсці. Фактычна, праваслаўная частка насельніка Вялікага княства аказалася расколатай на дзве часткі. Тыя, хто выступаў за унію, і тыя, хто быў супраць яе. Лёс праваслаўнай царквы павінен быў вырашыцца на царкоўным саборы ў Берасце, прызначаным на 6 ці па новым стылі 16 кастрычніка 1596 года. На яго, апроч царкоўных дзеячоў, з'ехаліся і прадстаўнікі шляхты, большасць якой была з украінскіх земляў. Яны адкрыта выступалі супраць уніі. Магнаты і шляхта Вялікага княства, пераважна ад удзелу ў саборы, ухілілася.
Варто сказать, что собор мог бы быть сорван и силой. Константин Острожский, что на той час выступал резко супроть унии, привез с собой под Берести несколько тысяч жаунеров. Только пераконанни королевских представников примусили магната не уживать зброю. Девятого альбо по новом стиле 19 кастрычника 1596 года на третий день працы Берестейского собора, не глядячи на протесты противников злучения церквов, акт об унии был обвешчен. Неузабаве он был замацаваны и королевским указом. Берестейская уния фактично была нашей поразой, со ступкой контрреформации. Яким сэнсе паразы? Паразы цивилизацыйной. Бо праз яе мы адмовіліся ад нашага цывілізацыйнага набытку, ад нашага гонару перад Европай, рэлігійнай талерантнасці, якая расквіла, расквітнела Вялікім княствам Літоўскім, Рэчы Паспалітай у 16 стагоддзі, калі мірна суіснавалі, даволі мірна суіснавалі праваслаўныя, каталікі, потым пратэстанты, кальвіністы і лютаране. Так вось, Берестейская унія азначала адмову ад гэтай талерантнасці. Фактычна, Берестейскі сабор не вырашыў канфесійнае пытанне, а наадварот, толькі ускладніў яго. Афіцыйна праваслаўная царква ў Вялікім княстве Літоўскім на нейкі час перастае існаваць. А новая канфесія, уніяцтва, пачынае сваю гісторыю ў многім славную, што працягваецца і да сёння. Стверджанне церковной унии было нелегким, але поступово она перемагала, як сапраўды народная вера. Можно, безумовно, по-розному ставиться до уніяцтва, але не подлягая сумневу, что гэта вера 10 поколений наших продков, гэта велізарная частка нашей истории и культуры. И не будем забывать так само, что менавіта уніяцтва было той глебой, на якой почалося национальное адраджэнне.